Прывітанне сябры. Сёння пачынаю яшчэ адно відэа-влог па-беларуску. Здымаю іх, каб атрымалася ў мяне відэа матэрыялы, на якіх я магу папрактыкаваць монтаж свайго відэа. Ну, а таксама папрактыкаваць размаўленне на роднай мове. Сёння ў мяне ёсць справы ў цэнтры, я вось зараз вас беру з сабою. Так, ну, потом погуляю. Вось. О, і паздымаю, мусіць, мячэць, бо не так часта пасярод горада можна бачыць мячэць, якую я зараз бачу. Такі неспадзяваны момант, калі ты прыйшоў у банк і тебе не забралі грошы, а далі грошай. Не, на самой справе яны ўбачылі, што ў мяне калісьці быў адкрыт ківі кашалёк. Такое было, да. Але ж ён потом неяк прыпыніў дзейнасць у нас у Беларусі. І яны выдалі мне гэтыя грошы. У вас калісьці было адкрыта? Я такая, ну было. Там ёсць грошы. Я такая, добра, мы іх аддадзім. Яшчэ лепей. Вось, так што ўсё скончана. Абнавіла даныя, бо змяніла фамілію. Ну ўсё, і картку перавыпусціць праз некалькі дзён. Так што ўсё, зараз пайду пагуляю вакол. Магчыма, нешта паздымаю. Снегавічкоў павезлі. Сёння хачу крыху расказаць пра месца, якое даўно было ў маім спісе паглядзець у Мінску, але ўсё не знаходзіла часу. Гэта мінская саборная мячэць, адна з самых цікавых, можна сказаць, незвычайных святынь у нашым горадзе. Калі падыходзіш да яе, перш за ўсё ўражвае спакой. Яна стаіць каля свіслачы, быццам крыху аддалена гарадскога шуму. І нават калі рух трафіку вакол ёсць, адчуванне ўсё роўна зусім іншае, лёгкае і паветранае. Можа таму, што архітэктура тут вельмі чыстая і светлая. Купал, мінарэт, усё выбудавана так, што вока само адпачывае. Гэта не старадаўняя пабудова. Мячэць адкрытая ў 2016 годзе, але яе гісторыя пачынаецца значна раней. Першая мячэць у Мінску узвялі яшчэ ў 1901 годзе. Яе пабудавалі беларускія татары і ліпкі. Супольнасць, якая жыве тут болей за 600 гадоў. Многія нават не ведаюць, што іслам у Беларусі гэта не нешта новае, а частка нашай гісторыі часоў ВКЭ. Гэта людзі, якія служылі княству, мелі свае паселішча, кухню, традыцыі. І вось іх святыня ў Мінску стаяла больш за паўстагоддзя, пакуль у 1962 годзе яе не знеслі. І толькі праз шмат гадоў стала магчыма аднавіць мячэць нанова. На адкрыцці ў 2016 годзе былі і беларускія, і турэцкія прадстаўнікі. Праект быў агульным. І тое, што мы бачым сёння, гэта адраджэнне не толькі будынка, але і памяці пра тую частку беларускай культуры, пра якую часта забываюць. Унутры я не была, але даведалася ў інтэрнэце, што там ёсць і невялікі музей ісламу. І галоўнае, што я вынесла з гэтага дня, у любым вялікім горадзе заўсёды ёсць маленькія астраўкі культуры.
это конечный конец. Осторожно, дверы зачиняются. НБА «Гранат». Прыйшла дадому вельмі галодная, просто поджарила фарш, лук, капустка пекінская, цветная капуста, каляровая капуста. Гэта ўсё посмажила. Буду зараз есці рыс, заўсёды ёсць звараны. Нейкая каша заўсёды ёсць. Ну і перчык, памідорка і хатні базілік. Вось на кухні у гаршэчку стаіць адзін, там другі гаршочак стаіць. Базіліка той пад'еты, а гэты яшчэ вось такі жывы. А пасля мячэці мой дзень працягваўся больш па-працоўнаму. Я села мантаваць відэа з музея камяню. І вось што цікава, пакуль рабіла мантаж, я зразумела, што сабрала ў роліку некалькі кадраў, дзе сама паказваю, як вядзецца здымка, як трымаю камеру, як шукаю ракурс, як абыходжу вялізныя валуны з усіх бакоў. Прыгажосць прыроды там настолькі асаблівая, што мне захацелася захаваць не толькі вынік, але і сам працэс. Гэта відэа ўжо ёсць на канале, а ў гэтым выпуску я ўключыла толькі некалькі момантаў, але калі вам цікава паглядзець поўную версію і ўбачыць, як мы пабывалі ў гэтым музеі, абавязкова захадзіце на канал. Спасылку я пакінула ў апісанні. Відэо здымаеш? Ці фото? І як заўсёды дзякую, што глядзіцё, падтрымлівайце і проста ідзіцё са мной у гэтым маленькім падарожжы па Беларусі і монтажу. Да сустрэчы ў наступным влозе. Ну і вось як Артёміна такім жа макарам паклалі сюды перавесці на англійскую мову. The same макар. І трэба гэта ўсё убраць і адзін гараж оставить. Припиніть, заставить.